Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы, на нашых размовах. Сустракаемся сягоння, каб паразважаць, каб прыгадаць і прыблізіць нашай духоўнасці цудоўнае свята, цудоўных людзей, цудоўных сведкаў нашай веры, святых апосталаў Пятра і Паўла. Хвала Христу! Ксёндз Юрый, раскажыце нам пра свята святых апосталаў Пятра і Паўла. Пытанне даслаў вернік з Пастаў. Паважаныя апосталы Пётр і Павел, яны маюць вялікую пашану у нашым рэлігійным жыцці, у нашым духоўным жыцці. Мы аддаем ім вялікую пашану, таму што яны былі першымі апосталамі, якія зрабілі вялікі ўклад для развіцця хрысціянства, развіцця і неслі гэтую добрую навіну, якую Езус Христос пакінуў, абвяшчалі Евангелле і былі гэтымі філярамі і сягоння з'яўляюцца гэтым фундаментам касцёла, на якім узрастае прыгожая будоўля з нашых сэрцаў, з веруючых. І бачым, што сягоння хрысціянства як рэлігія, яна мае вялікае значэнне ў жыцці чалавека. Яна перамяняе свет, яна яднае свет і ўзбагачвае. Раскажыце, калі ласка, аб традыцыі святкавання гэтага свята, пытае Людміла з Высокай Ліпы. Паважаныя, трэба зазначыць, што святкаванне гэтага свята, гэтай урачыстасці Пятра і Паўла было вядомае спачатку толькі ў Рыме, там, дзе пахаваныя гэтыя святыя, дзе пахаваныя апосталы. З цягам часу культ Пятра і Паўла пачаў распаўсюджвацца па ўсім касцёле, па ўсім свеце. Рым стаў такім цэнтрам хрысціянскага жыцця. І сягоння ў касцёле мы ведаем, што біскуп Рыму, біскуп рымскі, папа рымскі, ён з'яўляецца галавою касцёла, ён з'яўляецца наступнікам апостала Пятра. І папа рымскі, ён з'яўляецца тым апосталам нашых часоў і з'яўляецца цудоўным сведчаннем таго, як мы павінны таксама, якімі мы павінны быць вестунамі гэтай добрай навіны ў нашай штодзённасці. Віктар з Гродна пытае, раскажыце нам пра жыццё апосталаў Пятра і Паўла. Паважаныя, жыццё апосталаў, такія асаблівыя, такія важныя моманты іхняга жыцця, паклікання іхняга апісаныя ў святым Евангеллі. Але яшчэ раз прыгадаем, што святы апостал Пётр, ён быў звычайным рыбаком, і аднойчы Езус Христос паклікаў яго разам з ягоным братам Андрэем, каб яны пайшлі за ім. Ён сказаў, што я учыню вас рыбакамі людскіх сэрцаў. І паглядзіце, апосталы Пётр пакінуў усё, пакінуў лодкі, пакінуў сеткі і пайшоў за Христом, таму што адразу сумеў даручыцца Христу, паверыць у Хрыста і даручыць сваё жыццё яму. Апостал Павел, ён крыху, можна сказаць, з іншага асяроддзя. Ён быў пераследавальнікам хрысціян. Пасля навяртання, пасля таго, як Езус Христос аб'явіўся яму, ён стаў першым хрысціянскім пісьменнікам. Чыі лісты дайшлі і да нашых дзён.
ён як бы пачаў фармаваць гэтую маладых хрысціян, тых людзей, якія толькі сталі хрысціянамі сваімі настаўленнямі і тым самым узмацняў менавіта хрысціянскую веру, якая толькі распаўсюджвалася. Варта зазначыць, што абодва апосталы яны аддалі сваё жыццё за Хрыста. Святы апостал Павел, як грамадзянін Рыму, ён не мог быць укрыжаваны, і таму ён быў забіты мячом, а апостал Пётр ён быў укрыжаваны. Аднак ён сказаў, што я не варты, я не годны прыняць смерць таксама, як мой збаўца на крыжы, і таму ён прасіў, каб яго укрыжавалі ўніз галавой. Паважаныя, паглядзіце, наколькі две асобы, розныя асобы, але паглядзіце, наколькі яны былі адданыя сваёй справе, наколькі яны давяралі Хрысту. І бачым, што сягонняшняе праслаўленне гэтых святых людзей з'яўляецца для нас такім прыкладам і доказам таго, што мы не павінны баяцца даручыць сваё жыццё Хрысту без рэшты. Ксёндз Юрый, што мы, як вернікі, можам вынесці для сябе сэнсу гэтага свята? Дзякуй, вернікі з Крывічэй. Паважаныя, апосталы Пётр і Павел звычайныя людзі. Яны не зваліліся з космасу, яны не з'явіліся ў якісьці незвычайны спосаб. Выраслі ў сем'ях. І паглядзіце, чаму яны нас вучаць? Яны нас вучаць таму, каб мы былі паслядоўнымі ў сваім жыцці, каб мы умелі даручыцца Богу, пачуць ягоны голас і больш таго, быць вестунамі гэтай добрай навіны, несці і быць такімі апостоламі, быць ваярамі Хрыстовымі, несці гэтую добрую навіну ў нашу штодзённасць, на працу, у часе адпачынку сведчыць пра Хрыста. Не толькі ў касцёле, калі вакол вернікі, калі я прыходжу на святую імшу, але таксама быць веруючым, сведчыць аб сваёй веры, таксама пасля імшы у сваім штодзённым жыцці. Па свайму характару і ў жыцці апосталы вельмі адрозніваліся адзін ад аднаго. Што іх яднае? Пытае Святлана з Мінску. Паважаныя, розніца, калі так паглядзець гісторыю на жыццё апосталаў, жыццё да таго, як яны пазналі Хрыста, сапраўды гэта як два полюсы. Але паглядзіце, як Хрыстус ён аб'ядноўвае. Паглядзіце, як Хрыстус яднае нават тое, што здавалася б зусім супрацьлеглае. І сягоння мы гэтых людзей ушаноўваем у адзін дзень. Гэта, можна сказаць, яшчэ адзін доказ Божай мудрасці, Божай велічы. І нам таксама мы не павінны баяцца даручыцца Хрысту, які нас аб'яднае ў адну парафіяльную супольнасць, аб'яднае ў адзін тэрытарыяльны касцёл, аб'яднае нас у паўсюдны касцёл, каб мы разам у сваіх малітвах, у сваім узрастанні ў веры маглі крочыць да той галоўнай мэты, пра якую нам сказаў Хрыстус, да неба, каб мы маглі сустрэцца з нашым айцом, каб мы маглі напоўніцца гэтай дасканалай любоўю і спазнаць яе. Дзякуй вам, паважаныя, за тыя пытанні, якія дасылаеце на наш адрас у мітрапалітальную курыю ў горадзе Мінску, а таксама за пытанні, якія дасылаеце на мой электронны адрас. Дзякуй вам за вашыя пажаданні, за вашыя прапановы. Няхай добры Бог благаслаўляе нам у нашых справах, у нашай штодзённасці, каб мы маглі быць годнымі сведкамі Хрыста. До сустрэчы.